Хтосьці калісьці яго назваў Ягорам, хаця ён Ігар па прозвішчу Архіпаў. Трансфармацыя ў беларускі бок аказалася вельмі дарэчнай. Адсюль творчы псеўданім чалавека, што нарадзіўся на Палессі. Ягор Паляшук і ягоная гара. Уздымаўся ён на яе, не маючы да музыкі ніякага дачынення. Меня успокоило то, что когда я стал интересоваться творчеством музыкантов, великих, известных, мирового уровня, то оказалось, большое количество музыкантов не владеет музыкальной грамотой. Лидер фолк-проекту «Ягорова гора» Ягор Паляшук у программе «Постати» на канале «Беларусь 3» у пятницу.